кожным школьным кабінеце беларускай літаратуры вісяць вось гэтыя вось два партрэты. Ці ведаеце вы, хто гэта? Янка Купала і Якуб Колас. Малайцы. Наступнае пытанне. А ці ведаеце вы, хто з іх хто? Злева Купала. Ай, ну не, справа Купала. Ты што ты вярзеш, блыхасты? А я думаў, гэта 4 розныя чалавекі. Я спадзяюся, это вы так іранізуеце, коцікі? Ды, канешне, ці мог. Мы проста ну як ты там казаў? Такіх 2 ці 4, я заблытаўся. Гэта ўвогуле 2 фоткі аднаго чалавека. Ну, вось бачыце, партрэтаў Купалы і Коласа за апошнія 100 гадоў было надрукавана так шмат, а вершы іх заўсёды ў школьных падручніках ставілі настолькі побач, што іх асобы проста зліліся ў адну постаць. І ўжо не разбярэшся, хто з іх хто. Прынамсі, школьнікі не часта здагадваюцца. Давайте паспрабуем аддзяліць двух блізнюкоў беларускай літаратуры. Гэтыя магутныя творцы былі вельмі розныя, са сваімі характарамі і лёсамі. І таму сёння, у чарговую гадавіну нараджэння Кастуся Міцкевіча, давайте пагаворым сёння з вамі пра Якуба Коласа. Так, чакай. Дык у нас сёння праграма пра Якуба Коласа ці Адама Міцкевіча? А Кастусь, гэта Каліноўскі. Ці мог, ты рыхтаваўся на перадачу ўвогуле? Пра каго мы будзем гаварыць? Гаварыць мы сёння будзем пра класіка. Добрый день, дети. Запишите, коли ласка, тему урока. Якуб Колас и его творчесть. Так, правильное имя Якуба Коласа Константин Михайлович Міцкевич. Пробачьте, ласка, дык Міцкевич жа польскі паэт. Як польский? Это неправильная информация. Нам сказали у районо, что это фальшивка, зроблена в Польше. Это хлусливая информация. Забудьте про все польское. Мы не можем говорить про польское. Районо не может урать. Кастусь Міцкевіч нарадзіўся 22 кастрычніка 1882 года на поўдзень ад Менску ў застенку Акінчыцы. Цяпер гэта тэрыторыя стоўцаў. Ён нарадзіўся ў сялянскай праваслаўнай сям'і, у якой было ажно 13 дзяцей. Бацька Кастуся, Міхаіл, быў ляснічым. У уладаннях, як бы вы думалі, каго? Князёў Радзівілаў. І тут Радзівілы? Нават у біяграфію Якуба Коласа яны прашчаміліся. От жа паны, і тут яны. Ну, так, бачыце Радзівілы ва ўсёй гісторыі Беларусі. Нягледзячы на сялянскі статус і вялікую колькасць дзяцей, бацькі спрабавалі даць ім хаця б пачатковую адукацыю. Спачатку Кастусь вучыўся дома, пасля скончыў 2гадовае народнае вучылішча ў Мікалаіўшчыне. У 1898 годзе малады Міцкевіч паступіў у Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю. Гэта семінарыя была створаная як фарпост для абароны ад каталіцызма і пальшчызны. Мурав'ёў і іншыя чыноўнікі лічылі, што сетка бясплатных школ і семінарый адверне простых беларусаў ад польскасці і каталіцызма і зробіць іх нармальных рускіх. Ну і гэты план дзесьці пайшоў не так. Беларусы не сталі палякамі, але і рускімі не захацелі быць. З Нясвіжскай семінарыі выйшло досыць шмат будучых зуброў беларускага нацыянальнага адраджэння. Пісьменнікі Якуб Колас, Янка Нёманскі, Кузьма Чорны, некалькі фалькларыстаў і яшчэ шмат хто. Колас, Нёманскі, Чорны, мо там яшчэ Мішка Япончык быў. Што за турэмны гурток? Ох, ну ў тыя часы пісьменніцкая дзейнасць, на жаль, хадзіла вельмі блізка ад турмы. Пісаць было небяспечна, і таму шмат якія пісьменнікі, як злодзеі, хаваліся за мянушкамі. Зрэшты, біяграфія Коласа таму пацверджанне. Слухайце далей. Вось жа з Нясвіжскай семінарыі шмат хто выходзіў перакананым беларусам. І вось неспадзяванка адданым сацыялістам, які верыў у справядлівасць і роўнасці і імкнуўся як мага хутчэй заняць настаўніцкае крэсла, каб вучыць малых дзяцей усім гэтым праўдам.
Менавіта падчас навучання ў семінарыі Кастусь пачаў актыўна пісаць. Спачатку вершы і аповеды па-руску, але пасля зразумеў, што хоча паспрабаваць чагосьці іншага і пачаў пісаць па-беларуску. І гэта прадвызначыла ягоны лёс. Цікава, што падобны шлях прайшоў і Янка Купала, толькі ён, як каталік, пачынаў з польскай мовы. Дзеці, а цяпер паслухайце, калі ласка, першы верш класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа. Край наш бедны, край наш родны, лес, балоты і пясок, чуць, дзе крыху луг прыгодны, хвойнік, мох і верасок, а туманы, як пялёнка, засцілаюць лес і гай. Ой, ты бедная старонка, ох, забыты Богам край. Вось, дзеці, які прыгожы верш, а галоўнае, у рэчышчы дзяржаўнай ідэалогіі Рэспублікі Беларусь. Пасля завяршэння семінарыі Міцкевіч паехаў працаваць на Палессі і каля 5 гадоў навучаў там сялянскіх дзяцей. Але апроч работы займаўся яшчэ сацыялізмам, размаўляў з сялянамі пра праўду, распаўсюджваў літаратуру, дапамагаў сялянам пісаць скаргі. Ну, канешне ж, пісаў вершы. У 1906 годзе ён адправіў свой першы верш у першую беларускую газету «Наша доля» і падпісаў гэты верш Якуб Колас. Так з таго часу і павялося. А чаму Колас? Неяк не салідна для мастадонта беларускай класікі? Ну, напэўна, таму, што бурачок быў ужо заняты. Ну, калі сур'ёзна, то літаратуразнаўцы прапануюць версію пра тое, што гэты вобраз Колас падгледзеў у творы аднаго рускага пісьменніка, які па факце з'яўляўся перакладам верша польскай пісьменніцы Марыі Канапніцкай. Ну, пры гэтым Якуб Колас быў родам з вёскі і шанаваў вот эту культуру зямлі і хлеба. У 1908 годзе будучы пісьменнік некалькі месяцаў працаваў у прыватнай беларускай школе Тэрэзы Гардзялоўскай у Талачынскім раёне. Прывет, Талачынскі раён. Цікавая асоба была гэта Гардзялоўская. Яна сама была з усходнебеларускага шляхецкага роду Грабніцкіх і актыўна займалася дапамогай беларускай справе. Яшчэ адзін яркі прыклад, калі шляхціш займаўся дапамогай Беларусі. Давала грошы на газеты, на навучанне моладзі. У 1907 годзе яна паехала жыць у Францыю, у Ніцу, і адтуль слала артыкулы ў газету «Наша Ніва». А калі вярнулася, то падумала, а чаму б ёй самой не заснаваць беларускую школу для дзяцей у сваёй гаспадарцы? Ну вось і заснавала, запрасіла Міцкевіча. Нічога сабе, з Ніцы вярнулася, каб беларускую школу адкрыць. Ну так, бачце, мы цяпер баімся, што беларусы не вернуцца з розных Еўропаў дадому. А вось маем пазітыўны прыклад, да яшчэ 100гадовай даўніны. Ды не, такое не магло быць. Гэта вярнуцца з Ніцы, да яшчэ ў школу? На ўсе гэтыя педсаветы, збіранне грошай на рамонты, на шпалеры, на падпіску «Піонер Беларусі», на ўсе гэтыя вымпелы і бюсты Леніна. Тут набрахалі, мусіць. А вось Якаб у Ніцу. Я ў Ніцы. О, не, такого немагчыма. Немагчыма. Мне завтра у районо, тады дзяцей на бульбу, а самому буракі палоць, і трэба ў калгас ісці збіраць камяні на поле. Так. Але доўга папрацаваць у той школе Канстанціну не атрымалася. Літаральна праз некалькі месяцаў ён вымушаны быў выехаць у горад, таму што патрапіў пад пагрозу арышту. Яго маглі пасадзіць у турму. Вось гэта вельмі важная гісторыя ў біяграфіі будучага класіка. У 1906 годзе Канстанцін прыняў актыўны ўдзел у першым з'ездзе настаўнікаў Мінскай губерніі, які праходзіў амаль што ў яго на радзіме, на беразе Нёмана. Гэта ж настаўнікі, што яны там могуць вырашыць? Ды толькі даваць дамашнія заданні ці не даваць. З'езд гэты быў нелегальны, і агулам у тыя часы усякая дзейнасць лічылася падазронай. На з'ездзе сабралася 15 настаўнікаў з усёй Беларусі.
Яны абмяркоўвалі, як бы ім стварыць прафсаюз, як зрабіць так, каб дзеці больш вучыліся на беларускай мове. А, калі там яны за беларускую мову, то ясна, што іх маглі пасадзіць. Ну вось бачыце, падазроная дзейнасць невызначанай скіраванасці. Дзе прафсаюзы, там рэвалюцыя. Нехта здаў з'езд, прыбегла паліцыя, канфіскавала ўсе пратаколы і паспрабавала арыштаваць удзельнікаў з'езду. Але тады чамусьці не атрымалася. Па адной з версій за іх заступіліся мясцовыя сяляне, бо статус настаўніка тады быў ого-го. Але праз 2 гады, сабраўшы ўсе пратаколы і іншыя дакументы ў адну гучную палітычную справу, удзельнікаў з'езда ўсё ж арыштавалі, засудзілі і адправілі ў турму. Якуб Колас праседзеў у мінскім пішчалаўскім замку, тым, што за плошчай незалежнасці, цэлыя 3 гады. А Пішчалаўскі замак гэта валадарка? Так, Валадар. Глянь ты, 100 гадоў прайшло, а нічога ні на каліва не памянялася. Ну так, цэлы тренд. Беларусаў у цэнтры Беларусі саджаюць за беларускае. Ужо не першы дзесятак год. Зрэшты, з Якубам Коласам ёсць адзін важны нюанс. Часам так здараецца, што вялікія выпрабаванні найбольш раскрываюць талент чалавека. Так здарылася і з Коласам. Седзячы ў пішчалаўскім замку, ён напісаў 2 найбольш выбітныя свае паэмы «Новая зямля» і «Сымон Музыка». Як у турме? 20 гадоў выкладаю беларускую літаратуру і прапусціў? І ў раяно нічога не казалі? Гэта ж можа быць экстрэмізм. Божа, як бы гэта чаго не выйшла? А можа гэта праверка? Можа трэба данесці? Але ж не буду на сябе даносіць. Ці данесці? От класік! Такую свінню падклаў. Новая зямля – гэта гімн Беларусі, гімн яе сялянскай культуры. Гэта, напэўна, лепшае, што магло здарыцца з беларускай літаратурай у самым пачатку яе адраджэння. Ну, вы дакладна ведаеце першыя радкі гэтага твора. «Мой родны кут», «Як ты мне мілы», усе праходзілі яго ў школе. Але пачытайце крыху далей, хаця пару старонак, і я гарантую, вы не зможаце адарвацца ад гэтай цудоўнай паэмы. Дарэчы, напішыце, калі ласка, у каментарах, ці чыталі вы гэты твор і як вашы ўражанні. Вось жа, менавіта страшэнныя умовы турэбнага зняволення зрабілі Якуба Коласа выбітным паэтам. У 1911 годзе ён выйшаў на волю і вельмі хутка стаў папулярным, бо пакуль ён сядзеў, у 1910 годзе выйшаў першы зборнік ягонай паэзіі «Песні жальбы». Зрэшты, у самога Коласа пасля турмы жыццё пачало паціху наладжвацца. Ён працягваў працаваць настаўнікам на Піншчыне, пазнаёміўся там і ажаніўся з настаўніцай Марыяй Каменскай, з якой пражыў 30 год і займеў 3 сыноў. Ну і друкаваўся шмат. Гэта досыць плённы перыяд ягонай творчасці. Але ўсю гэту размеранасць жыцця паблытала Першая сусветная вайна. Сям'я вымушаная была з'ехаць у эвакуацыю, а самого Міцкевіча прызвалі на фронт. Што праўда, ён у хуткім часе быў вызвалены ад службы па стане здароўя і зноўку вярнуўся да сям'і і да сваёй работы настаўніка. Усе грымоты рэвалюцыі Колас пражыў у невялікім гарадку Абаянь пад Курскам. Але ў 1921 годзе, калі савецкая ўлада замацавалася і сярод іншага пачаліся актыўныя палітычныя і эканамічныя працэсы ў БССР, Коласа выклікалі ў Менск. Ну, а не горш, такі паэт і сядзіць у Расіі. А чаго гэта ён у Расіі адседжваўся? Ды проста ў Менску быў Купала, а Колас не дужа любіў яго. Вось і пазбягаў сустрэчы. Ой, ну это нейкая старая байка з інтэрнэта. Яна абсалютна непраўдзівая. У Коласа і Купалы былі вельмі добрыя адносіны. Яны сябравалі, чыталі адзін аднаму вершы і вельмі шмат гулялі ў шахматы. Абодва любілі шахматы. У Менску Колас галавой сышоў у кіпучую дзейнасць беларусізацыі. Ён чытаў лекцыі, пісаў артыкулы, удзельнічаў у камісіі па рэформе беларускай мовы, удзельнічаў у стварэнні інбілкульта, пасля акадэміі навук, ну і відавочна пісаў свае творы. Ужо ў канцы 1920-х гадоў беларусізацыю пачалі згортваць, а ў пачатку 1930-х у дзверы пагрукаліся рэпрэсіі. Беларускіх дзеячоў, нават самых пракамуністычных, пачалі абвінавачваць у нацдэмаўшчыне, супрацоўніцтве з замежнымі разведкамі і ва ўдзеле ў контррэвалюцыйных арганізацыях. Вакол Коласа адзін за адным знікалі людзі – сябры, калегі, сваякі.
Дзіўная сітуацыя. У 1930-х годах пісьменнік з сям'ёй жыў у сваім асабістым, досыць вялікім доме на тэрыторыі цяперашняга парка Горкага. Меў аўтамабіль і пажыццёвую пенсію як народны паэт. А яшчэ трымаў каля ўваходных дзвярэй торбу з сабранымі рэчамі, бо забраць маглі ў любы дзень. І, дарэчы, некалькі разоў забіралі, выклікалі на допыты, начныя гутаркі, але па выніку канчаткова так і не забралі. Зрэшты, той перыяд не прайшоў для паэта бясследна. Сістэма патрабавала адданасці. Колас мусіў пісаць схематычныя творы, якія праслаўлялі сталінскую сістэму і самого правадыра народаў. І гэта вельмі дрэнна адбілася і на творчасці Коласа, і нават на ягонай псіхіцы. Ведаем, што ў тыя часы ў яго развілася сур'ёзная бяссонніца. Ой, я лишь наговорили мы антысоветчыны. Мне аж дрэнна зрабілася. О, а можа пойду пачытаю вершы Коласа пра Сталіна? Не ўсё там так дрэнна, напэўна, супакоюся. Не магу ўсё ж. Пасля вайны Колас, як апошні выжыўшы беларускі класік, які даказаў сваю лаяльнасць сістэме, стаўся ў пэўным сэнсе недатыкальным. Ён займеў свой прыватны дом у прыемным месцы за будынкам Акадэміі навук, дзе сам класік і працаваў. Колас быў дэпутатам Верхоўнага Савета, старшынёй шматлікіх камітэтаў. На гэтых пасадах спрабаваў быць карысным, дзе мог, станавіўся на абарону сваіх калегаў, спрыяў добрым ініцыятывам і маладым талентам. Прычым не толькі ў культурнай галіне. Напрыклад, лічыцца, што ідэю стварэння мінскага мора прасоўваў менавіта Колас. 13 жніўня 1956 года Якуб Колас сеў за свой працоўны стол і напісаў вялікі ліст пра лёс беларускай мовы і рызыку яе знікнення. Адвёз гэты ліст у ЦК камуністычнай партыі Беларусі. А пасля вяртання з ЦК сеў за той жа працоўны стол і памёр. Такі вось сімвалічны скон нашага класіка. Вось будзе і мне 70 год, то я гэты ліст у адміністрацыю прэзідэнта аднясу. А пакуль што рана. Рана яшчэ. Я пажыць хачу. У мяне справы. З Якуба Коласа вельмі хутка зрабілі мемарыяльную асобу. Гэтаму нішто не замінала. Ён быў шчыры перад беларускім народам і лаяльны савецкай уладзе, нягледзячы на ўвесь страх, які ад яе перажыў. Гэта і зрабіла яго помнікам яшчэ пры жыцці. Дык ён і ёсць помнік. Вунь у Менску. Падышоў да левага бота, паклаў кветкі і пайшоў у цум па сваіх справах. А вось не хадзіце да помнікаў, лепей пачытайце кніжкі. Прачытайце Сымона Музыку, Новую зямлю, твор на ростанях, а зрэшты нават і дрыгву. Бо калі прыгледзецца, то праз творчасць Коласа добра бачны вясковы хлопец Кастусь, які любіць збіраць грыбы і любіць рыбалку, піша вершы, філасофскія вершы пра прыроду і каханне і спрабуе будаваць жыццё па праўдзе. Гэты спакой і грунтоўнасць Колас змог пранесці праз усе трагедыі 20-го стагоддзя. Таму і стаў класікам.